Чаму ты хочаш быць партье? А хто б не жадаў? У гатэлі Гранд Будапешт, сэр. Вось так усё і пачалося. Я стаў малодшым партье пад кіраўніцтвам месье Густава Эйч. Некаторыя з самых каштоўных кліентаў гатэлю прыязджалі выключна дзеля яго. Кахаю цябе. Я таксама. Дарэчы, яна была проста бомба. Ёй жа 84. Гэта не праблема. А таксама я сустрэў Агату. Яна цудоўная, такая мілая. Ён што, заліцаецца да цябе? Так. Дабраслаўляю ваш саюз. Я стаў яго вучнем, а ён маім настаўнікам і ахоўнікам. Тут паліцыя. Скажы, мы зараз будзем. Яе забілі. І вылічыце, я гэта зрабіў. Гей! Стой! Фільм Уэса Андерсона. Ты выглядаеш цудоўна, даражэнькая. Не ведаю, якім крэмам яны карыстаюцца ў морге, але хачу сабе такі. Гэта апошняя воля мадам Ді. Месье Густаву Эйч я адпісваю карціну «Хлопчык з яблыкам». Вау. Што? Хто гэты Густавы Эйч? Баюся, што гэта я, даражэнькі. Калі я даведаюся, што ты хоць крануўся маю маці жывой ці памёрлай. Я сплю з усімі сябрамі. Патрэбна прыдумаць план выратавання. Трымай гэты шыфр, які паведамляе, дзе і як можна будзе знайсці хлопчыка з яблыкам. Я кухар, а не шпіён, не ўцягвай мяне. Поставить патрули на дорогах в радиусе 50 километров. Патруль на кожнай станции в радиусе 100. Хутчэй! Хай на поготове будут 50 человек и 10 гонших. Вы не можете арыштаваць яго толькі за то, што ён кляты іммігрант. Рукі прэч ад майго малодшага партье! Гатэль Гранд Будапешт. Цябе калі-небудзь дапытвалі? Так, было такое. Як гэта было? Мяне катавалі ў пустэчы падчас паўстання. Тады ты ведаеш, ані слова. Кінаконг.бай. Пра кіно па-беларуску. Агучана пры падтрымцы кампаніі «Велком».